Жанчын віншуюць не толькі кіраўнікі мясцовых органаў улады, грамадскіх арганізацый і прадпрыемстваў, але і мастацкія калектывы. Святочны канцэрт правялі ў гарадскім цэнтры культуры. Гэтую пляцоўку арганізатары выбралі не выпадкова. Плошчы гарадскога цэнтра культуры, апрача непасрэдна канцэрта, дазволілі арганізаваць яшчэ і некалькі выстаў на тэмы, цікавыя жанчынам. У экспазіцыі ад кухонных да касметычных вырабаў. Апрача таго, значнай папулярнасцю карысталіся фотазоны – цудоўныя гамельчанкі ў цудоўных інтэр'ерах. Што тычыцца непасрэдна выступленняў, то перавагу на гэты раз аддалі гарадскім мастацкім калектывам. Сярод запрошаных на канцэрт больш як 500 жанчын. Шмадзетныя маці, ветэраны працы, актывісткі грамадскіх арганізацый. Мілыя, прыгожыя і абаяльныя. Пажалаць новых успехов, здоровья, настроения, благополучия, чтобы в семьях был мир. Они этого заслужили. В нашем прекрасном городе прекрасные женщины, самые красивые в Республике Беларусь, это в Гомеле. Это я вам ответственно заверяю.